Складаны умовы надвор'я прагназуюць сіноптыкі на гэтыя выхадныя. З 18 па 20 сакавіка на большай частцы тэрыторыі Беларусі чакаецца ўзмацненне ветру да 18 метраў у секунду. Паніжэнне тэмпературы паветра ў начныя часы да мінус 9 градусаў, а месцамі да мінус 12. А таксама прагназуюцца ападкі. У асноўным гэта мокры снег, паведамляе прэс-служба Савета міністраў Беларусі. У сувязі з гэтым грамадзянам і аўтаўладальнікам трэба быць максімальна асцярожнымі і па магчымасці адлажыць паездкі на прыватным транспарце. Паркаваць аўто трэба так, каб не перашкаджаць рабоце спецтэхнікі.